Главное, полить или вам говорить бесполезно? Добре. Оу. Мені здається, я зробила ніяку хлущню. Зараз поглядю. Ой-ой. Ой-ой-ой. Я як завсёди, ні, здається, пішла. Зараз погляджу. Що ви там? Що за тормози знову? Зараз погляджу. Сябри, вітаю, коли що. Зараз вихожу у ефір. Хутка-хутка, у день мне дети дозволили попрацевать. Ну, что такое? Что за тормозы? Все перезавантажило, все ж добре повинно быть. О, есть. Напевно, есть. Клево. Супер, выходим у день. Нарешті. Нарешті мне дозволили у день постримить. Горе ясно, вітайнечко. Что у меня с трансляцией? Ну, что с трансляцией? Чи ёсць яна? Ці няма яе? Напевно, ёсць. Зараз хвилинку. Я себе не бачу просто. І не чую. Не, напевно, ёсць. Усё добре. Так. Зараз приберу усё, что у меня отчинено было, пробачьте. Потому что хотела поспамить сама себе. И поспамила. Что такое? Ой, не подобається їм світло. Нічого страшного. Як ёсць. Мабуть, дітей попрошу, каб яны... Ну, трохи підсвічує, так. Ну, нічого. Гэта технічне. Зараз приберу. Что мне? Зараз приберу, не будем висеть. Потому что я тут я хотела отчинить Telegram и поспамить сама себе. И отчинила Telegram и не поспела его зачинить. Зараз хвилиночку, я вас бачу. Я вас читаю. Зараз приберу тормози усі. Потому что у меня... Я уже все подрыхтовала и перезавантажила, але... Не повинна. Так, ну, вимкнула все. Повинна працювати. Зараз телефон вас повертаю. Андрій Біченко, вітаю. Вітаю, гори ясно. Мого кума вітаю, Кіра Снайдерса. Сьогодні не поспіла на його стрім, тому що нехто проспав. Пробач мені, коли ласка, я хотіла попасть, але не попала. Але я потім перегляджу обов'язково. Нікі є, я бачу затримки, але ну, це не страшно. Я нічого не умикала, у мене все зачинено. Нічого не відчиняла. Так, зараз йдемо по Білорусі. Глядела статистику, 562 захворювання. Гэта на 120 больш за учора. Учора ўначы, калі я стрым праводзіла, было 440. 8 памерла, і гэта да статыстыкі плюс 3 чалавекі. Прабачце. Вось, і таму на сёння маем амаль 500 і... Не, ты мне не заважаешь у Telegram, тому што, ну, выскакиваешь. Гэта я свайму сябру пишу, кажу. Олекса, задиди. Так, задиди. Ну что, трошки збираемся, трошки подбегаем. Буду сегодня размовлять с белорусами. Только что записала ролик с «Я белорусом». Ён там амаль 14 хвилинок, такі караценечкі, тому що ён зараз трохи зайнятий, але обов'язково зроблю з ім яшчэ інтерв'ю цікаве. Ми сьогодні розмовляли, вельмі, мені здається, цудоўная буде розмова поміж нами. І, конечно, мы будем з ім робити добрую справу для белорусов. Так, нешта мне, я не ведаю чаму, все не працуе, працуе выключна ОБС і рулетка, але ўсё роўна ёсць нейкія затрымкі. Сябры, уже прабачце, але я вымкнула ўсё, што можна і нельга. Таму трошки
мабуть, ну будзе, мабуть, у дзень, зараз ведаеце, нядзеля, усе сядзяць у сетцы, мадэм я таксама перазавантажыла, але, ну, як атрымваецца. Зараз трошки пазбіраемся, трошки пасядзім, я з вами празмаўляю, зараз павярнуся ў чат і пойдзем у рулетку. Будзем працаваць сёння ў рулетку, нагадваю, збіраем кошты нашим лекарам зараз. Учора, бачу, тэлеграм усё ж такі ён працуе, і зараз я яго прыбяру, каб ён мне не мешаў. Назім, вітаю цябе. Вельмі рада бачыць. А што гэта? Хто у нас зараз стрыміць? На каго я зноў попала, што мы зноў ідзем у адзін час? Я глядзела, ніхто стрым не вядзе, Дзіма закончыў, Олекса також закончыў, і до вечірнього стріма пана Василя ще є час. Тому, так, а що гэта у нас так мало? Ну, нічого, почекаємо. Фархад стрімить. Все, дякую щиро. Ну, з Фархадом конкуренції нема, тому заходьте до його, ставимо лайк і не забуваємо кекас по кекас, Вітанечка, дороженьки. Не забуваємо до Алены заходить, ну, час от часу ставить її вподобайку, донатить і істи далей, мабуть, до Фархада, тому що ён, я ведаю, підпалює. Ён по лесу гуляє, цудовно. Я б до його сама зайшла, але, на жаль, зараз у мяне гэта не атрымаецца, тому што я з вами буду хадзіць по рулеткі ў дзень, тому што ўначы, ну, вельмі складана, усе бухаюць, паказваюць нейкія дрэнныя рэчы, таму мне незручна, не вельмі зручна, прабачце. З-за гэтага я ўначы ў рулетку не вельмі люблю, тому што яна, ну, такая. Не адпавядае маім поглядам. Трошки. Вельмі складана знайсці чалавека разумнага. Артем, вітаю. Так, у дзень ідзем сёння. Зараз я зрабіла вельмі дрэнную рэч. Я ведаю, што мае ключыкі, яны мне дапамагаюць, але я хацела сама себе паспаміць, і зараз працуе ў мяне тэлеграм. Зараз ён, калі закрыю, будзе лепш трансляцыя ідці, таму што ён мне там сама гадасці робіць. Лена, слышала, директор Лунинецкого Европы заболела вирусом, директор крупнейшего продуктового магазина в райцентрі. Ну, я не здивована, насправді. Зараз яно зачепить амаль усіх. Тое, што статыстыка кажа светавая, я на яе арыентуюсь, гэта захворванне, яно пройдзе. Але я кажу заўсёды пра тое, што па магчымасці беражыце сябе, таму што трэба даць дактарам вось гэты час, інтэрвал, каб яны паспявалі рабіць свае справы і ратаваць. Таму тое, што будзем хварэць, ну, збольшага мы ўсе будзем хварэць, так. І гэта не сакрэт, і з гэтага няма, ну, не трэба рабіць нейкую нейкі такой сакрэт. Оу, Димон, вітаю! Збегала ад цябе, да, я беларуса, прабач. Але завітала, падавайку я заўсёды паставіла. Я дадала твой канал, у опісе у мяне ёсць канал Димона, майго, таму, калі ласка, хто яшчэ не падпісаны, ідзем да Димкі, на жопку коня глядзім. Потым ён цыганам учора сказаў, што ён будзе іх вараваць. Ну, караце кажучы, Дзіма гэта крэатыў, Дзіма гэта смешна, ён не паўторваецца, я не ведаю, адкуль ён бярэ свае фішкі, я ў яго вучусь, не гледзячы на тое, што ён малодшы за мяне, але я ў яго таксама там некаторыя фішкі, ну, пад сябе адаптую, таму шчыры дзякуй, сябр, што ты мяне вывучаеш. Іван Кулеш бачу, шчыры дзякуй, што забежалі. Зараз мы таксама пабяжым па рулетцы. Так, у мяне, напэўна, ёсць невялічкі косяк з боку. Не ведаю, чамусьці трансляцыя ў дзень ідзе таксама не вельмі добра, але я з свайго боку зрабіла ўсё магчымае і немагчымае, каб з вами паразмаўляць. 10 чалавек, все, паехалі. Беглі ў рулетку, ідзе адразу па Беларусі, заскачу яшчэ ва Ўкраіну, спытаю, як у іх там каранцін. Так. І, мабыць, калі будзе час, учора 3 гадзіны сидела. Я нават не побачила, што я сяджу 3 гадзіны і завісла з гэтым, ЛНР,
Трэба было яго зліваць, прабачце сябры, але ну, я новы чалавек у рулетцы, я яшчэ не ведаю гэтых ну, такіх доўгіх размоў, таму будзем вучыцца разам са мной. Трохі ёсць затрымка, не ведаю чаму. Всё ж прыбрала. Ну ладно. Пабеглі. Бяжым па беларусах. 15 чалавек глядзіць. Цудоўна. Шчыра дзякую, сябры. Зараз знайдзем каго-небудзь адэкватнага. У дзень, мне здаецца, будуць разумныя людзі, таму я вельмі спадзяюся, што мы размаўляем з нармальнымі, адэкватнымі, цвярозымі беларусамі і украінцамі. Джері Каральчук, вітаю! Хелен, як коронавірус в Білорусі? Ну, я тільки що розповідала, у нас 562 хворих, у нас 8 чоловік загинуло, і 53 з їх, і гэтая статистика пакуль не зменьваецца, ну, яны кажуць, што ўжо здаровыя, таму не ведаю. Пачалі даваць больш-менш адэкватную статыстыку, самаізаляцыяй займаюцца беларусы, таму мне здаецца, зараз мы будзем лічбы бачыць, ну, такія нерэальныя, таму што у нас, вы разумееце, у Беларусі ставяць, я вось бачу, высылаюць розныя дыагназы, і у нас усе хварэюць пнеўманіяй. У нас у сполах пнеўманія. Мне такое пачуццё, што я ўначы хожу, таму што яны голыя і сядзіць і п'юць. Капец. Нядзеля, дзень, сябры, оу. Ну, што? Вось мне адчыніце мне, калі ласка, сакрэт, як вы іх знаходзіце? Таму што я гартаю, альбо яны мяне прыгартаюць, таму што бачу сцяг. Я нікога не магу поймаць. Мне складана ў гэтым сэнсе. У нас проста няма тэстаў на коронавірус. І яны ёсць. Насправді яны ёсць. Просто мне здаецца, іх трымаюць, калі пойдзе такая хвыля вельмі моцная, каб яны былі у нас і можна было рабіць тэсты. Пакуль яшчэ, ну, умоўна, ціха, пакуль няма такой колькасці захварэўшых. Я на украінскую мову скачу, таму прабачце. Вось ва ўсіх пнеўманія, так. Вітаю вас. Ну, Black Scream, это ж не серьезно. А музыку кидать не будем. Ну, что такое? Да. Размударь. Что у нас такое? Зараз припинюсь. Напевно, треба перезавантажити рулетку, тому що у мене такі ніякі збої йдуть. Я не можу зрозуміти, у чому справа. Оленочка, що за ігнор? Артемчик, не ігнор, я просто не бачу всіх в чаті. Розумієш, у мене телефон унизу. Я бачу ваш чат. А сама гляжу у рулетку. Тому пробач, коли ласка, я, Оксаночка, бачу. Я вас бачу, коли, ну, в очі вниз. Але я ж не можу постійно тільки чат читати. Ви там поміж собою вчора, мені приємно було, тому що у мене є два таких посваритися. Я не буду казаць хто, але я вчора ўжо напісала ім шчыры дзякуй, што вы у мяне ў чаце нарэшце пасябравалі і там нейкія свае штукі рашаеце, то бок яны ўчора не сварыліся паміж сабой, а сябравалі. Ну, мужыкі, гэта цікавая рэч увогуле.
Артем, ти як? Живи вічно. Згодна, Назім. Слухай, мені такі... Мені здається, велика нагрузка зараз на сітку, тому що люди у неділю сидять, нічого глядять. Жах. А у день я не вийду, тому що у мене праця. Вельми складано знайти кого-нибудь. Сябри, я зараз рулетку, мабуть, перезавантажу, тому що у мене вельми моцна затримка йде. А ну спробуємо її перегрузити. Хвилиночку. Оленочка, ти новини, яку я в тобі в телеграмі читала? Артем, я у день насправді читаю вельми багато новин, і я їх просто вже фізично не можу запам'ятати усі. Очень громко прыгает звук. Зараз я проберу. Олексій, твоя 10 гривень. Це зрада. Олексій, щиро дякую. Так, зараз. Зараз зробимо все. Я спробую. Мабуть, сітка. Трохи я на сьогодні не дишу, тому що усі сидять у інтернеті. А у мене великоповерховий дом, і, звичайно, у мене так само можуть бути некоторые проблеми з гэтым. Зараз перегрузимо рулетку, поглядим, ці вона пойде нормально, більш-менш. Я писала у Skype, так само Skype вельми з затримкою шоу, тому у нас відео є на таке умовно добре. Але головне гэта ж інформація, тому мені здається тут. Бачу, є затримка. Ну, спробуємо, коли не отримається, вимкнусь. І увечері пойду, коли діти дозволять. А коли діти не дозволять, уночі пойду. Так, донат. А чому мене... Я не бачу донат. Олексій. Був донат, 50 гривень, дякую щиро. Гэта нашим докторам. Пойдзе, сьогодні буду розмовляти, ще не розмовляла з паном Василем. І будемо уже гэты гроші відправляти, тому що мені 12 число чекати. Гэта ж кожен день затримки, ён, не вельми добре, скажем так. То бок нехай гэтыя гроші бягуць до свайго адресата. Купа військових. Я ж їх не можу показувати. Вони ж з Білорусі. Дяди відзначали. Білоруське свято. Так. Дяди у інтернеті відзначала, то бок я не їздила нікуди. Тому що... однородні громади їздили, я відаю, хлопці. Я, звичайно, не їжджу на такі мероприємства, тому що есть кому поехать. Уже видите, я на площади. Говорю, ясно. Мы же не будем обращать внимание на капс, да? Димон, пиши капсом, я тобі дозволяю. Ігор тебе не буде банити. Я упевнена, що Ігор тобі простить все. Просто. Тому пиши капсом. Скаче звук, гук і скаче інтернет, я бачу. Не вельми добре, я не веду чому. Мне написали в Телеграм, написал человек, какой буде банить. Димон, осторожно. Я, конечно, потім розберуся, але гэта ж буде потім. Правило є правило. Баним. Говорю, ясно. Пробачь ему, коли ласка, я тебя прошу. Один разочек. Димон, не пиши капсом. Что у меня не отрывается по Беларуси походить? Где все поховались одни? Не хочет со мной размовлять? Что ты будешь робить? У меня дети робят пирожки. За корицей. Ой, один. Другий же що пошел. Я на сьогодні зранку робить собі смаколики, як кажуть в Україні.
А мама сидит в рулетце. Капец. Ну, что такое? О, ти так даремно працюєш, і що? Я не позбираю донаты из-за дрянного интернета, зараз буду в Белтелекам звонить. Что это такое? У меня самый элитный пакет, а я не могу поразмовлять. Что это такое? Вітаю вас. Капец. Что за тормозы? А, мабуть, яшчэ з-за таго, што ў мяне вельмі зараз працуе дрэнна кампутер, ён нагрэўся, ён мне паказвае, што алё, гараж. Оленочка, у настоятеля Києво-Печерської лаври Павла, якого у нас в країні знають як Паша Мерседес, виявлено коронавірус. Гэта цудоўная навіна, Артём. Няхай ён цяпер сваіх гэтых аля мацкавітаў збірае усіх, абдымае, кадзіла Маша, ўсё як яны любяць. Працуе, я ж кажу, хода гэта залікова. Калі яны такія з такімі мазгамі, няхай. В Дискорд, а то 30 сек. Говорю, ясно. Перезавантаж комп'ютер і перезапусти стрім. Окей. Сябры, збираємося праз некалькі хвилин. Я спробую перезавантажити комп'ютер. Окей. Так, ну, насправді, мені здається, лепі стало. Треба було закинути. Так, ну насправді так, лепі стало, набагато. Зараз поглядім, що з трансляції. Так, ёсць. Напевно, пайшлі. Ну, насправді лепі стало. Щиро дякую, кум. Ти, як завсёды, мені допомог, мяне уратаваў. Зараз трошки яшчэ позбираємося. Опс, пробачте. Ой, у мяне кум лепшы за кумоў. Што наша штура? Трошки вона мені вилітає. Я не розумію чому, напевно треба... Так, все. Трошки подфуфлились. Зараз збираємося знову. Давайте 10 чоловік і я бігу, тому що я вас затримала амаль на 10 хвилин, мабуть і більше. І тому я вас уже тримати не буду. Побіжим. Хто поспіє, той поспіє. Хто не поспіє, що? Тоді його проблеми. Нагадую. Гуляем по Беларуси, гуляем по Украине, кого есть жаданне со мной сустрэцца. Я бачу, трансляцыя зараз ляціць, і гэта добра. Але, звычайна, яна ляціць так, калі у мяне не ідзе запіс. Я прыбрала запіс, таму пойдзем адразу на YouTube, і там, калі што, можна браць відосы, распаўсюджваць. Алена не забараняе. Так, трошки давайте я зраблю прыгажосці, Тому що треба ж адпавядаць высокім стандартам не блогера. Мне падабаецца, як ідзе стрым. Іван Кулеш, яшчэ раз те. Говорю, ясно. Намана уже. Гук. Тому що я ж прибрала гук останній раз. А ні, у мене на 100 стоїть. Все добре. Кльово. Кекус по кекус. Вітаю, яшчэ раз чекаємо. Дякую щиро, Артемчику. Вітаю, що не покинули мене. А то я б засталася одна, і мені було вельми сумно без вас. Так, побегли. 11. Усё. Золотый стандарт есть. 10 человек собрали и побегли по рулетце. Вітаю. Перемкнул меня. Вау. Побегли до белорусов. Учора уночі розмовляла з таксістом. Ён замість того, каб маску апрануць. Вітаю, здесь мені розмовляє, пробач. Замість того, каб маску апрануць, ён апрануў акуляры. Слухайте, восковых. О, выше крыши. Сидит, семки есть. Еще пивом запивала. Шлюха. Вітаю. Бу! Нет, я с коленками вашими размовлять не какой-то флаг буду. британский или что? Не цікаво.
Нічого не нажимай. Я нічого не натиснула. Гук, норм, добре, де ходиш? А я можу зараз в Україну зайти, білоруси, потім білорусів зачеплю. Коли є жадання, заходите в рулетку, порозмовляємо. Сьогодні у мене нема тормозов, я гляжу тому. Сябри, покуль є можливість, давайте скористуємося її. Вітаю. Як експонат музейний, я для їх. Вони на мене так глядять, як я з неба спустилася. Я не ведаю, чому так. То капець. Свариться на мене комп'ютер, каже, я ру. Нічого, все буде добре. Так, ну що? Борисполь вітаю. Вітаю, містер Михайло. Відживи вічно. Білоруський стяг со мною побач. Я сьогодні з Вовою, коли розмовляла, у його погоні постійно. У його погоні постійно на стінці, і тому він каже, я його не здимаю, і я вирішила так само, я, напевно, не буду здимати стяг, тому що... Вітаю вас. Я йду по Україні. Білоруси не хочуть розмовляти, пізніше трошки з ними порозмовляю. Йдемо по Україні. Спитаємо, як у карантині справи. Хо-хо. О, знайоме, мені здається. О, Привітання. это ты, которая пиздела вчера на белорусской мове. О, знайомий наш. Мой прихильник, глядите. А що ви не... О, збіг. Такий він прихильник. Вітаю вас. Нічого не хочу. Привітання. Привет, деточка. Нічого собі, діточка. Привитание. Как дела, привитание? Все чудовно, як у вас? Как дела? Чого діли? Чудовно. По Мне білоруську буде хорошо. справи. Як Мне у ваші нас справи? хорошо. Что? Я кажу, як ваші справи? Ви у карантині або ні? Я не музейный экспонат. Я живая. Хуй за... Ой, все. Это белорусы были. Глядеть на меня такими очами. О, боги мои, ты кто? Алкаш подлый так. Мне что-то... прихильник мой. Я как прихильник. У меня тут есть прихильник, и он мне засюди дис ставить. Видите, мне так смешно, тому що він на мене, значить, підписаний і завсюди заходить на мої стріми, любується, тому зачет. А за дизлайк зачет. Але чомусь тільки один. Я б хотіла поболі кого-небудь. Як це таке? Беларусь. Блин, ну вот опять красавица и... Ничего не понятно. Вот, здравствуй. Ты из Польши? Вітаю вас. нет, Але ну, у вас погоня. такий дренний Это гук. белорусский флаг. Вітаю. Вітаю вас так само. Як справи? Чудовно, мені вельми приємно чути білоруську мову, тому що я тут хожу і на мене Поважана тут господарка? Я же купил, не привлекать. Ага, я розумію. Так. Все добре? Все чудовно. Як ви себе відчуваєте? У Все нинішніх чудовненько. та умовах? О, бля. Я відчуваю себе криху п'яним, тому що бухаю і криху я п'яний. А чого ви бухаєте? Так, все чудово. Не болею. Ну, гэта клёва, насправді. І пайшоў. Бухаць далей. Гэта беларус. А гэта не беларус. Здрасте. Ну да, ты не подштёрка, я адразу тебе кажу. Здрасте. Я тебе не паспела прыбраць, але глядзіце на гэтую прыгажосць, любуйцеся, я яшчэ зараз пляшку прыбяру, каб яна нікому не... О, ну зовсім прыгажу. Як вашыя справы? Здрасте. Как? Я не понимаю. По какому вы языку разговариваете? Сябры, хто не пазнаў, гэта мой сябр. Алло. Какой? Кто? Кто такие шабры? Вельмі гук такі, ну, ви з мабуть, якої мікрофон сторони? ближе до себе. Я тебя амаль не чую. Вы с какой страны? Я? Вы с какой страны? Ой, я забыла. Димон, подкажи мне, откуль ты?
Я забыла, адкуль я. Зараз я нагадаю. Блін, як гэта яго? Табулістан! Ну, флаг Англии, да? А флаг Америки. А Ну, флаг зорок просто не какой? выстачает. Англии? Блин. Бачите, як вам с- пощастило с сьогодні? этого, С Челябинска. Не, я не з Челяби, я з Табулістана. Слушай, ой, я с Челябинска говорю. А, ви з Челяби. І як там шаурма продається? Ви чуєте мене? Так. Челябинск. Самый лучший город в мире. А, ні! Поверніть його назад. Ні. Вітаю. Я тільки що розмовляла з чудовним чоловіком, я його стратила. Злая. Я з Табулістану, ён з Челяби. У нас би цудовна розмова отрималася. Ну і що гэта такое? Лагає. Так, я ведаю. Пробач, коли ласка. Я тебе не зливала. Я сидела вот так, у меня ручки складены были. Ну что это такое? О, Беларусь. Здравствуйте. Вітаю Да. вас. Як ваші справи? Я тільки що стратила Що? чудовного розмовника. Мабуть, ви мені з їм допоможете знайти. Меня... Бля... Я белорусский не знаю. Чому? Ви ж у Білорусі живете. Ви що, не вивчали у школі білоруську И мову? что? Я русский знаю. Ну, добре, я так само ведаю. Я не изучал, я русский изучал. Ну, и белорусская мова у вас была обязаловкой, что вы мне кажете? У меня корень русский. А, коронилус? Русский, Ты не, я не россиянец? знаю белорусский. Судона, а что ты робишь у Беларуси, коли ты россиянец? Почти Россия. Живу в Беларуси. Навошта? Нам тут россиянцы не потрібні. Я яшчэ могу перажить Я тое, што нікого вы не спрошу. расійскай мовай размаўляеце, але тое, што вы тут на маёй зямлі, мяне трохі, ну, яно не падабаецца. По-русски говорите, женщина, я не понимаю белорусский. Не, ну тое, што жанчына, я нават спрачацца не буду, але я расіянскай мовай не размаўляю. Я яшчэ хожу па Ўкраіне, таму, калі я пабачу сваіх сяброў, але я не заўсёды прыбіраць шторку паспяваю. А не вы ведаеце, што вы ў прамым эфіры. Я навошта мне вас прыбіраць? Прыгажосць паказваю ўсім, каб усе ведалі. Василь Сокач, вітаю. Ну так, я, бачиш, блін, інтернет добаний. Стратила такого співрозмовника, маму. Жах. Ось тільки побачиш розумний твар і усьо, і одразу бемс, і інтернет лагає. Тільки алкашей показує, бляха. Всяких неразумных людей. Слухайте, а я так подумала, мне по Беларусі нельга ходить агульна, тому что калі я выхожу у іншыя краіны, Беларусь таксама мне попадаецца. Таму, калі я захацела бы паразмаўляць з Беларусю, хадзі па іншых краінах, Беларусь усё роўна выпадае. Таму няма сэнса агульна па ёй хадзіць. Не буду больш хадзіць па Беларусі, калі атрымаецца з іншых краін поймаць беларуса. Дзіцёнкі, дзеці. Вось мне про тое і казаў. О, гэта экспанат, адразу кажу. Вітаю. Што вы на мяне глядзіце? Слухайце, у вас такія вочы, яны зараз, мне здаецца, просто вылезуць. Цудоўна. А як у вас? Як справи? Цудоўна, кажу, як у вас? Добре, що? А мне показывает, что вы сидите под российским стягом. Як Нормально такое справи, молодиться? що? Все добре. Бля, у меня что-то звук. Я не ведаю, что у вас с звуком, у меня все добре. А чему мне высвечивается, что у вас российский стяг? Надо перезагрузить. Ну идите грузитесь.
Беларусь. Беларусь. Вітаю. І пішов. Гулять. Далі. Як справа, так і зліва. Женщина, містик, хоть ты на меня так не кажи. Что, у меня на лбу написано, что я жанчина? Альбо что, я не зрозуміла. О, Привет. так. Слухайте, хожу по Україні. Не, Хожу по Україні, а бачу білорусів. Як таке може бути? Шукаю сябра, тільки що згубила в Україні сябра. или поляшки? Белорусов очень много. Даже Что? в Украине. Героям слава, не сперечаюся. Цифку покажи. На тих. Ну, насправді. Ну, дійсно кажу, коли со мною розмовляєте, треба бути тихим. Полячка или украинка? Привітання, у Да, мене є связь, кістяк за да? спиною. Связь плохая. Связь хуёвая. Ну, это у вас проблема, у меня все добре. Флаг за спиной. Поляцький? Польский флаг. Да ладно. А ви самі Но. з Білорусі? Или украинцы. Ви самі з Білорусі? Вован, какой флаг? Слышишь? Вован, чей флаг? Польский флаг. Ой, Сало, що? мясо, сало. Украина? Нет, это не, как Украина. Украина это синий нахуй флаг. А это сало, мясо, сало. Это старый белорусский флаг. О. Чому При старий? Советском Союзе, когда вот разваливался, вот этот флаг был у Беларуси. Натуре. А это сейчас либо литовский, либо латышей, нахуй. Я не помню. Польша. Я не... Не ебанутый, это не поздно. Короче, у нас пиздец. У вас там гамон Говори ты, повний. а чё, повний. нет, Я стой, слухаю стой, вас з стой. таким задоволенням. А, литовський стяг у мене за спиною. Ну, капець. Я навіть не буду зараз коментувати гэта, ви все самі зрозуміли. У мене литовський стяг за спиною, який був у часи Советского Радянского Союзу, ён быў. Да яны б забілі за гэты сцяг. І забіліся бы, калі б БЧБ быў. Каб мы жылі пад гэтым сцягам у Савецкім Саюзе, у мяне б была зараз іншая праца. А так адбіваешся ад неразумных. Вітаю вас. Привет. Ты Беларусь? Не, я белоруска. У тебя какой флаг сзади? Беларусь. Ты Всё бандеровец? правильно. Беларусь. І пішов. Вітання сябрам з українського Криму, живе Білорусь, слава Україні. Крим – це Україна, нагадую, хто забив. Ніколи ён не быў расійскім, ніколи ён не будзе расійскім. І зараз ён акупаваны расейцамі, але гэта на вельмі невялікі час. Вітаю вас. Мы за вас будем Добрий день. біцца. Як ваші справи? Чудово. Кльово. Як ви у карантині себе відчуваєте? Сижу вдома, завтра на працю. Завтра що будете? Працювати? На працю. А, я зрозуміла. А карантин до якого вам продлили? Я не знаю, я завтра піду на працю. У нас до понеділка цього. Я завтра прийду, якщо на роботі не буде багато людей не прийдуть на роботу, ну не приїдуть, бо тому Так. що транспорт не ходить, то, мабуть, продовжимо карантин. Я зрозуміла. Ви ніякі речі, там, засоби обороняєтеся, коли на вулицю виходите? Ну, сьогодні ходив, собака гуляв. Пішов, купив собі пряників, молока. Тобто подрихтувалися сидіти вдома. А саме смішне, що росіянці, Комп'ютер, інтернет. росіянці готують сельодку і водку. Я кажу, навіщо вам це треба? Ні. Я молока, кока-колу собі купив, пряників. Ось я можу показати. Ну, це маленький кульочок. У мене є побільше. Правильно. Ми ж розумні люди, Я більше правильно? люблю солодке. Я більше люблю солодке, чим... Правильно. Мы разумные люди, и нельзя нам бухать. Блин, да что ж у меня
Срываецца ўсё сёння. Вы видели? Не бачила. Трошки з вами. Ён сказаў, як раскідалі савецкі звяз, гэта быў сцяг, ён мае рацыю. Ён сказаў некалі. Ён сказаў да развалу. Ён блытае, калі з 18-го году і пасля 90-го ён, мне показалось, што ён сказаў, што мы ў часы Радзянскага Саюзу з ім былі. Мабыць, я не пачула, прабачце. Хелен Зіно Літвін, Беларусь. Я шукала сёння гэтую песню і не знайшла. Дадай, калі ласка, каментар мне пад відэа, каб я просто скапіравала і пайшла, таму што я сёння не знайшла яе чамусьці. Шукала. Маруся, сяброўка моя, вітаю, моє сонечко, я дуже рада бачити тебе. Ходимо по Україні, шукаємо розумних українців. О, сябр мой, прихильник, давайте, з задоволенням. Ти я ще й палиш. Капець, мабуть, я ще й бухаєш? Переведи. Ні, коли ти такий Переведи на белорусскую мову, я... Слово не Для связи нету, малая. Я тебе не бескоштовный перекладчик. Ты мне за гэтые гроши повинен платить, каб я тебе перекладала. Усе нормальные люди за гэтые кошты отрывают. Сколько? Что сколько? Я привык за другое деньги платить. Это ваши проблемы приватные. Платить сколько надо. Это ваши приватные проблемы. Сколько тебе заплатить надо? Я з вами супрацоўнічаць не буду, вы мне не падабаецеся. Вы наглый, вы хамло, да? вы непрыгожы чалавек, вы сядзіце паліце, фу. Я б з вами нават побач у адным полі не села. Пробачце. Вітаю. Напэўна. Вітаю вас. Як справи? Вельмі дрэнна чую. Пабягу далей, вельмі дрэнны гук. Цицільські чотирилітки такий контингент виходить, чи це людство так деградувало? Насправді вийдете на вулицю і побачите, не тільки у чатрулетці, хватає їдоти. Заліцца, напіцца і забыцца. Яны іншага нічога не хочуць рабіць. Гэта самая лёгкая, такая, мне здаецца, справа, калі напіўся, забыўся, паспаў, зноў напіўся. Прывітанне. Ты транс. Ты транс. Я вас не чую. Пробачте. Це вчорашній чи стрім вчорашній? Ні, стрім сьогоднішній. Лізочка, вітаю, сонечко моя. Стрім сьогоднішній, а їдоти вчорашні. Різні, бачите, різні попадаються. Але гэта мой прихильник. Він мене так любить, він мене вже ведає, і він починає з низького старту мене вражати. Яра Дюбенко. Вітаю! Перший раз бачу вас у чаті, вельми приємно. Долучайтеся до нашої суполки, вона вельми весела. Привіт. Елена Мінська, здравствуй. Казахстан, Алга, Казахстан. Вітаю, Україна! Доброго дня. Як ваші справи? Слава Богу, дихаємо. Добре. Скажіть, калі ласка, як у карантині сидіться вам? Бо білоруси не ведають, лепш у карантині, або не у карантині. Не дуже хорошо нам сидиться, терпимо, що робити. Така ж ситуація українська. Що робити? Як ви вважаєте, що буде після... Ви як там? У вас карантин немає? Ні, у нас немає, але у нас самоізоляція вельми активна білорусі. Апокаліпсис? Кажіть. Апокаліпсис теж буде і у вас, і у нас, мабуть, скоро. Виживуть міцніше. Погано буде, хорошого не буде, нічого. Що?
Ну, я кажу, виживуть мацніші, хто не бухає, не палить, видите, у кого здоров'я дозволяє. Ну, хто не бо я і бухаю, і палю, і курю, і, як ви сказали, все це міцніше, нічого немає в мене. От, і, ну нічого, якось протримаємося, думаю. Надіюся, сподіваюся. Ви так також, думаю, сподіваєтесь, правда? Ну, звичайно, звісно. А я вибачаюсь, а що у вас один прапор це білоруський, правда? Так. А синє ото ззаді, що то? Гэта у меня креслица, але у мене є ще український прапор. Я вибачаюсь, я думав, що то... Ні, в мене є український Тепер вибачте, я думав, що то якась... Я білорусько-українського Дуже поганий походження, зв'язок тому в з вами. мене два Ночі, рідних ночі, прапора є. Ну, я розумію, у вас білоруська, українська походження, але ну, я бачу, що ви українка така більш. Ну, трошки є таке. Але, видите, я коли, звичайно, по рулетці хожу, я використовую білоруську мову, тому що, ну, мені зручно її у Білорусі розмовляти. А коли я в Україні, звичайно, я використовую українську мову, вона мені також дуже подобається. Я дуже обожнюю білоруську мову, я, по-перше, філолог, я знаю її, ну, я розмовляю дуже поганенько, але розумію на 100%, я не перекладаю, я розумію зразу, тільки єдина маленька така, ви пропадаєте, вас затирає, і, мабуть, і мене щось із зв'язком поганенько, чесно. Сьогодні інтернет, мені здається, сітки, вони трошки зараз нагружені, тому складано. Але головне ж гэта інформація, розумієте? Ну, ви, зараз я вас бачу. Я вас бачу дуже такому розмитому цьому, ну, нічого. Ну, гэта не головне, правда? Головна інформація. Ви вдома сидите на карантині ви сидите чи ні? На самоізоляції. Моя держава не ввела карантин у Білорусі. А на самоізоляції. Так. На жаль. Ну, я знаю, що ваша влада такого не вживає, у вас такого нема. Слухайте, з нас і так увесь світ сміється, а зараз ще гэтый карантин, ну як анекдот, ведаєте, у країнах во всіх. Ну, не знаю, так, я розумію. Ну, ви бачите, що карантин об'явити, це означає, що треба оплачувати, треба витягувати кишені гроші і треба людям давати свого карману. І ніхто ж не хоче, так як і в Україні, так і в Білорусі, так і в Росії. Це ж не ті країни, які будуть щось віддавати. Вони забирали, а віддавати зараз ніхто не хоче. Так. Такі у нас. Я кажу, коштовність нашого життя, вона просто, мені здається, нуль. Ми ніякої коштовності для держави не маємо. Немає. Так, абсолютно. Нічого не коштує наше життя, нічого не коштує. Ні гривні, ні вашого рубля, ні нашої гривні, ні коштує нічого. Немає нічого. У нас зараз правильно, зараз як показали, що всі країни самоізолювалися, егоїстичними стали, тобто кожен хоче вижити, а виявилось у наших країнах ще і люди самоізолювалися і самі як хочете, так і виживайте. Тобто егоїстичні ми. Тобто ми, українці, ви були егоїстичні, то що ми тепер повинні самі вижити. Як ми це зробимо? Владу це не стосується, це і не цікаво. Хочете вижити? Виживайте. Робіть, що хочете. Ну, така в нас біда. Так, я розмовляла з Литвою ось недавно. Вони чекають, коли зробить єврозв'язок фінансовий вброс, щоб трошки підтримати підприємства, тому що вони ж зараз так само на карантині, нічого не працює. Але вони дозволяють ходити на працю. Ну, у нас, бачите, у нас закрили все. Ну, ми втихаря теж таку. Я вчора поїхав з дружиною в парикмахерську перукарню, замовили. Поїхали, підстриглися, дівчата вийшли на роботу. Потім в мене там хлопці на роботі на моїй, вони втихаря теж приходять на роботу, працюють, роблять свою роботу. Ну, платимо їм, як платили раніше. Ну, це дуже скоро закінчиться, тому що нових ресурсів не поступає, і ми те, що переробимо, вже потім робити нічого не будемо. Ми не знаємо, що далі буде, ми переживаємо за це. Ну, тримаємося. Пропаганду робимо наших країн, я з свого боку роблю все можливе,
Беларусь у мяне ў сэрцы, Украіна гэта моя душа, і я кажу, што гэта лепшыя краіны ў свеце, а калі ёсць такія прыгожыя людзі, мы будзем рабіць, значыцца, нашыя краіны яшчэ прыгажэй. Живе Білорусь, слава Україні. Героям слава. Трымайцеся, мы да вас ставімся з павагай, і таму, калі ласка, і скора скончыцца вайна, абавязкова. Расіянцы, яны здохнуць, яны збіраюцца ў рай, таму нам трэба гэты момант падтрымаць і дапамагчы ім на ходах. Я іх заклікаю хадзіць на ходы гэтыя царкоўныя, няхай яны ходзяцца, іконы цалуюць, і чым хутчэй яны разваляцца, тым лепш для нас будзе. Я з вами згоден, дякую вам. Дай вам Бог здоров'я. Навзаєм, тримайтеся, тому що, ой, як жаль. Ну, насправді я йому амаль усе сказала. Вітаю вас. Україно. Добрий день. Як ваші справи? А ви откуль? Це якесь диво ваш прапор побачити ви. Херсон. Херсон, вітаю. Як ваші справи? Теж вас вітаю. Та добре, все нормально. Як Ваші. карантин? Я тільки що розмовляла з студенним українцем, і він каже, ну, будемо триматися. А що робити? Що будемо робити? У вас звук зникає трохи. Ну, сьогодні інтернет, тому що усі у карантині глядять серіали, ви ж розумієте. Всі в інтернеті сидять. Так. Ну ви ж так само у інтернеті. Та ні, я тут... Ну, конечно, понятно. Я тільки що розмовляв, все добре було. А у вас щось трохи... Ну, мабуть, у Білорусі інтернет Зникає. не такий хуткий, як в Україні, тому у нас тут є проблеми, я ведаю про їх. Але працюємо як А можемо. що ви взяли? Ж такий самий інтернет. Та ні, худше, я була в Україні, у мене добрий інтернет льотав, а у Білорусі чомусь є затримки. Ну, може. Нічого, все наладять, буде добре. Так, згодна. Ладно, я побігу. Що, карантин були у вас там? Ні, у нас нема, ми на самоізоляції. О. Білоруси, вони Просто самі по себе бажанню, рятують. так? Щоб не закінчилось все плачевно для вас. Дякую, я роблю від себе, що можу, я на самоізоляції, сижу дома, нікуди дітей не пускаю, сама не таскаюсь, і тому, ну, роблю усе, щоб від мене ніхто не захворів. Свідома білоруська, добре, я зрозумів. А я футбол ваш дивлюсь, тільки ваш залишився. Ой, слухайте, скажіть, каб яны припинили гэта ўсё, ну гэта ж небяспечна. Я разумею, що на гэтым хайпе выехаць можна, але ж так нельга рабіць. Припинім Навіщо пандемію. воно йому, хіба це... О, ви зависли. О, ну пробачте. Ладно, я побягу, каб вас не На дратаваць тим, що я інтернет пишу. зовсім. Добре, щиро дякую, слава Україні. Живе Білорусь. Живі вічно, дякую. Героям слава. Цудоўна закончили. Галоўнае сказали, живе Беларусь і слава Україні. Гэта лайк. І гэта донат на экран, дапамагаем Алені збіраць кошты лекарам. Сёння буду званіць пану Васілю, будем дамаўляцца, як мы гэта зробім. У нас в чаце всі красуні. Згодна 100%. І, да рэчы, вы такую прыгажосць, як у наших чатах, нідзе больш не пабачыце. Гэта я вам кажу, як эксперт па чатах, потому што я таскаюсь паўсюль, я бачу, і мне здаецца, што нашыя чаты самыя прыгожыя. У нас і хлопцы самыя прыгожыя, і дзяўчыны самыя прыгожыя і разумныя. Гэта я вам кажу 100%. Оленка, я ж бачу тебе, сонечко. Тьомкі-тьомкі. Вітаю. Гэта не вам. Я не музейный экспонат. Что вы на меня так глядите? Я вас драна чую. Ну ладно, дівчина, та й гляжу. О, дякую. Что вы там у карантине ляжите, отпочиваете уже кольки? 2 тижні, мабуть? Альбо больше?
У мене нема карантину. Ви працюєте? Ой, який поганий інтернет. Ну, пробачте. Не здали інтернет. Поганий інтернет. Дуже Ну, поганий. я нічого не можу зробити, я Переживаю. боюсь. Я Але у вас боюсь. теж карантину нема? Ні, у нас нема. Ми на самоізоляції. Батько казав, каже, не переживайте, не робіть кіпішу. Там не ведіться. Так. І він багато чого каже у останній час. Капець інтернет поганий. Ну, добре, я побігу шукати, у кого добрий інтернет. Ну, бачите, свариться на мені, що. Дренний інтернет. Хоча я бачу трансляція йде, ну, нормально. І шукаю рулетка цікаво, що саме нормально, все добре. Ну так, зараз сидять всякі серіали, глядять. Мені не дають працювати. Що ти з ними будеш робити? От бешкетник. О, Серж, вітаю. Это ви кому? Коли цей клятий вірус скінчиться? Ніколи він вже не закінчиться, він вже пішов. Питання у тим, коли ми зможемо додати час лікарям не рятувати, а просто лікувати людей, щоб не було ось такої, ну, кількості захворівших у один час. Тому обмежування ввели насправді не для того, щоб вірус вас не зачепив. Він зачепить у будь-якому випадку. Але просто треба зараз можливість дати докторам працювати. Тому що, ну, така кількість людей, вони просто самі не справляються. Треба розтягнути цей час, і я тут погоджуюсь абсолютно з Піром. Ми з ним розмовляли на гэтую тему, мне здаецца, 2 тыдні таму, і мы прасілі абмяжоўвацца не для таго, каб не захварэць, а для таго, каб даць магчымасць лекарам працаваць. Так, ну што? А вось гэта модна так? Віталія, вітаю! Ён мяне не разумее. Ладно, Италию. Я хотела спитать, do you speak English, але... Витаю, Украина. А что вы сумные такие сидите? Хожу по Украине, все сумные. Вы что? Не хочешь со мной размовлять? Беларусь, витаю. Еще что? Беларусь, скажу, витаю. Я просто не расслышал. Ну, я зразумела. Ну, дрэнный интернет сегодня, бачите. Что здесь делаете? Хожу, з людьми размовляю. Ви на самоізоляції або ходите на працю? Бляха. Чому я на мене зливаюся? Не зрозуміло мені. Військовий? А що гэта я зникла? О, цікаво. Зараз спробуємо ще раз. Андрій, привіт, Маневичем з Варашу. Хелен, ти зникла, я повернулася, тому що, кажуть, дренний інтернет перезавантажилась быстренько, скоренько, хутенько. Привіт, Маневич тут. Волинь, вітаю, Андрій Зіньков, вельми приємно бачить. Ходимо по карантину, по Україні. На жаль, стратила свого сябра. Така приємна розмова починалась. І я не поспіла. Вітаю, Польща! Зайшов у Білорусь, поглядіть на білоруську, яка розмовляє білоруською мовою, але нічого не розуміє. Навошта я не розумію? Коли ти не ведаєш мову, навошта ти обираєш країну? Ви скажіть мені. Навошта? Беларусь. Привітання. Півні феї. Україна, але вже бачились.
Я вас не бачу. Привіт, чат. Rock Music World. Вітаю, друже. Вельми приємно бачити. Сьогодні у день таскаємося, ходимо. Мені здається, що яни на хлопців реагують ліпше, тому що яни бачать дівчину і одразу зникають. Білорусь. Зникаю. Каже, зникаю. Ну і ладно. Польща. Є, Валя. Так, містик. Містик треба казати. Не містик, я не веду, откуда у мене це взялось. Мабуть, ніде почула. І використовую. Ой, які білоруські хлопці. Усіх ми любимо. Чарка, шкварка. Джохан, Вітаю вас. який Білорусь, ти о чому? У вас Ми ця в євреї. Білорусі. Ну, А що ви не білоруси? А ти откуда? Я перше питання Нет. задала, відповідайте мені перший. А, ми євреї. Які ви габреї? Я не бачу. А чого під стягом Білорусі Ну? сидите? Не бачиш євреїв? Ні. Трохи дуєш, трохи ні? Ну, у вас вельми примітивний гумор. Не актуальний. А гэта модно так сидеть, да? Я просто, ну, мабуть, нечто не розумію. Нічого, бухаю. Нехто мені дзвонить. Я не зрозуміла. А, Вова дзвонить мені у скайп. Давайте його запросимо у рулетку. Вітаю вас. Давайте ми його запросимо у рулетку порозмовляти. Давайте мы запросим нашего сябра. Нашего сябра запросим у рулетку, потому что я пропонувала записаться у скайп, але у меня, на жаль, вельми дрэнна працуе зараз скайп, потому что я так само з гэтай Якія Містик слухав альбоми Вадера. Я не ведаю, хто такі Вадер. Тому Містик мені потім розповість, що він... О, я навіть у Уругвай попала, прикиньте. Во, цікаво, а що Уругвай шукає у Білорусі? Так, я побігла по Білорусі шукати її Білоруси. О, моя охорона. Іди сюди, охорона. Не шумі. Зараз ми будемо шукати «Я білоруса». Я сьогодні записала з їм ролик. Ну, і ён, звичайно, і я. Ми записали з їм цудовний ролик, але вельми таки дренний був скайп, що просто я поглядела трансляцію і, ну, вельми складано. Шукаємо «Я білоруса». О, Боже. Діти, идите, уже вечера скоро. Идите вечерите. Так, шукаем. Шукаем. Моего сябра шукаем. Слухайте, я скоро такая универсальная буду. 10 дел в 1 час робить буду. А кто там на мою Марусю наезжает? Зараз почекайте. Я зараз повернуся у чат, погляжу, хто там. Я вас вітаю. Я шукала одного чоловіка, а знайшла іншого цікавого білоруса. Як справи?
Вітаю вас. Ой-ой. Ой-ой, не зникайте, я останній час вас потрапила, згубила. Так добре, ми з вами почали розмовляти, і я вас Так. згубила. Так, это я побачу, что вы чат рулец, и можно не поспілкуватися з вами. Кльово. А розповідайте, коли ласка, за свою Але, працю. мабуть, Пишуть вітання патріотам. пропадає інтернет. Як ви мене чуєте зараз? Я вас чую, але, мабуть, я буду зникати, тому ви розповідайте, а я буду сидіти мовчки. Так, але... Так, про що порозмовляємо тоді? Давайте розповідемо нашим сябрам, откуль ми узяли пагоню і бел-червоно-белый стяг, тому що, мені здається, не вельми добре гэту усю історію ведаюць і рахують, що БЧБ гэта з часов ВКЛ, але гэта не зовсім так. Мы узяли адтуль каляри, але сцяг ён наш прыватны Беларускай Народнай Рэспублікі. Мне здаецца, трэба пра гэта распавесці. Коли ви мене глядите, у мене потормак, як ви мене бачите? Бо я вас бачу всюди вельми дрэнна. Ви мене бачите дрэнна, а я Інтернет вас мой. чую і бачу вельми добре. Ну, Тому це- я буду мовчки, а ви розповідайте. Добре, тоді зараз давайте порозмовляємо про наші символи, так? Ті, які кажуть про те, що наші символи, це не наші символи, це некі інші символи, і коли молоді треба нешта про гэта казаць, даць аб тым, што гербу нашаму 600 год, а вось гэтаму сцягу ЧБ, якому кажуць яму 100 гадоў, але насамрэч самае важнае, гэта колеры нашага народа, гэта і ў вышыванках, гэта і ў гербах нашых проці, нашых князёў, і на сцягах таксама былі гэтыя асноўныя колеры, чырвоны і белы. І калі кажуць яшчэ апошнім часам кажуць пра тое, што вось гэты герб ён сябе нейкім чынам запятнаў, запэцкаў сябе. Нейкім чынам зробіў так, што вось калісьці нейкія атрады там нацыяналістычныя карысталіся ім, таму ён сябе запэцкаў. Дык вось хочацца сказаць гэтым людзям, што нам рабіць тады з Брэстам. Ён таксама сябе запэцкаў, таму што калісьці ён прыймаў у сябе парад гітлераўцаў і якраз чырвонай арміі. Дык што тады рабіць нам з Брэстам? Можа нам яго зруйнаваць ці што? Я уже не буду казаць про тое, хто такі быў Власов, так? Армія з танкамі і самалётамі. І ён расійскі сцяг ніякім чынам не запэцкаў, не замазаў. Дык вось не вельмі разумела, чаму так адносяцца да нашага сцяга. І калі вось кажуць, што вось сябе запэцкаў, я хочу сказаць, людзі, вы калі на вясёлку радыгу глядзіце, што бачыце? Вы бачыце там сцяг геяў, гей-парадаў? Выходзіць, што вясёлка таксама сабе запэцкала і запятнала. Гэта бред. Тое, што нашы сімвалы, яны павінны абараняць нашу краіну, яны павінны гэта рабіць. Вось, таму нам трэба вярнуць нашы сімвалы. Вось. Бо гэта як аберэгі нашай краіны. Вось. І яшчэ хочу дадаць да таго, што калі вось... Ну што гэта з інтэрнетам? Ну што ты будзеш рабіць? Ё-маё! Сябры, бачыце? То бок, ну, я вельмі яго паважаю, я вельмі яго люблю, таму што ён чалавек вельмі разумны, і ён распавядае рэчы, такія не патэрны, а
з велічезнай любоўю ў сэрцы і з неабходнасцю павяртаць усе гэтыя сімвалы. Дзейсна, беларускі сцяг, ён каляроў нашай нацыянальнай вопраткі, калі паглядзець гістарычныя фота, нейкія іншыя даведкі у кніжках, тое, што насправдзе бела-чырвоны каляры, яны выкарыстоўваліся ў вопратцы як асноўныя каляры беларускай сімволікі. І калі паглядзець сімвалы беларусаў, ёсць вельмі такія цікавыя сімвалы, яны, гэта не буквы, не літары, не лічбы, сімвалы у бел-чырвоным выглядзе. То бок, той сцяг, якой мы маем зараз, ён яшчэ з каляры ўзяты так дзейсна з часоў ВКЛ, то бок у яго гісторыя вельмі багатая і вельмі прыгожая. І калі кажуць, што гэта нейкі там нацысцкі, фашысцкі сцяг, гэта хлусня насправдзе. Ой, на жаль, я загубіла. Шукаю беларусы, вас шукаю. І Вову шукаю, і страціла нашага беларускага сябра. Таму што, Вось зараз чамусьці працуе вельмі добра інтэрнэт. А пачну размаўляць, і, на жаль, ён трошки пачне падлагіваць. Ну ладно, гэта такое. Говорю, ясно. Я зразумела. Чырвона-чорны гэта твае. Окей. Я іх таксама паважаю. Увогуле, калі нацыя паважае свае сімвалы, сваю сімволіку, і не кланяецца іншым, гэта вельмі важліва, таму што, страціць краіну, вы бачыце, як нефік нафік. Знойдзецца нейкі адзін полу, якой будзе дарожнія карты падпісваць, дарожнія мапы. І капец. І ты, як грамадзянін, не ведаеш, у які кут брасацца, таму што падпісвае за тваімі плечыма ўсё, нічога ты не бачыш, не ведаеш. Толькі дэ-факта потым. І акупацыя, і анексія, і не паспяваеш сцежыць, што адбываецца вакол. Я хожу па Беларусі, сябры, зараз. Я шукаю Вову. Я трошки зараз у чаце не ў тэме, але я гляджу, што, говорю, ясно, сёння вельмі шчыра на 300 секунд. На жаль. Бачыце, і Вову не бачу, і трэба спытаць у чаце поўнае імя і імя па бацьку, таму што мне не вельмі зручна размаўляць людзей, калі я не ведаю, я бачу іх, я ведаю іх візуальна. Вось насправдзе ты чалавека ведаеш больш з тэлеграм-каналаў лепш, чым вось у такім звычайным жыцці. Дай мне яшчэ 5 хвілін, калі ласка. Мне трэба знайсці аднаго цікавага чалавека, і я тебе аддам кампутер. Гэта ўжо пайшлі намёкі ад дзяцей, што ты доўга сядзіш, ты абяцала гадзіну, а ўжо сядзіш больш за гадзіну. А абнімашкі, ўсё як мы любім, цёмкі-бомкі. Вова, шукаю цябе, шукаю. Зараз напишу тебе, што я цябе шукаю. А то загубила сябра свайго. Я, напэўна, мяне бачыць. Я не ведаю. Вуліцы не бачыць. Вось так, сябры. Бывае. Прабачце мяне, калі ласка, 30 чалавек глядзіць. Зараз я знайду нашага сябра. Ой, боже. Я б вам адчыніла штору, каб вы бачылі, хто тут сядзіць. Гэта капец. Дзеці гуляйце. Чаго вы рулеце? Вы ведаеце, што ў рулеткі нельга сядзець? Кавалеры. Так, Містик пашоў распавядаць пра музыку, гэта добра. Шукаю цябе, шукаю, сябра.
ведаеце, самыя цікавыя людзі, яны срываюцца. Вось як нейкі дубень, дык ён размаўляе са мной. Вось у яго час мяне абразіць ёсць. А як нармальнага чалавека шукаеш, дык абрываецца адразу рулетка. Ну што ты будзеш рабіць? Капец. Слов не хватае мне. Не хапае. Ай, на жаль, перамкнуў, вельмі прыгожы быў. Там было возера і лес. Вельмі прыгожа. Хацела вам паказаць, а ён мяне вымкнуў. Пуцін хуйло, згодна. Дзякуй, чат. І нічога не дадаць, і не ўбавіць. Але вельмі спадзяюся, што яго таксама прыляціць за ўсё тое, што ён зрабіў. Ну што ты, мой сябар, я цябе шукаю. Макс, що ти що? Бачили? Пригожость. Я вже другий раз бачу. Там пригожа. Попрошу наступний раз, коли яны мяне не сольють. Детям до 18 год сядзець у рулетцы забаронена. Але яны такія крутыя малолеткі сядзяць, капец. Такія. Саша Беспалый, вітаю вас. О! Зараз, мне здаецца, трошки лепш трансляцыя павінна пайсці. Трошки лепш, але затрымкі ёсць. Ну, ёсць. Я нікуды ад іх не схаваюсь, на жаль. Так, але вось мы размаўлялі пра сімвалы беларускія, так? І вось казалі пра тое, што наш сімвал павінен быць абярэгам. Але калі у нас зараз вось гэты вяночак, на яком лентачкі, так? Ён вельмі падобны на паграбальны вяночак. А там ёсць такія ленты, каб там было ўжо напісана на вечную памяць ад старэйшага брата з Крамля. Это те самое, что, мабуть, и потребно было нашему президенту. Ось. Згодна. Так что треба молодість да, а наши символы, они довольно историчные, вельми старые, и я повинны вернуться, коли мы символы, то мы страчиваем все самое важное подмурок той, на яким будуша країна, наш народ. А зараз, как мы уже 200 с чимсь год живем у Украине, в якой ничего гэтага нема, то народ потроху становится таким абыяковым до всего. Вот 200 год, чим с царских часов, чем человеку нашему голову, коллегу, нема, опять и кажут, вот Москва нам помогает. Чем она нам помогает? То, что она изничтожила нашу культуру, нашу мову, она, вот это наше развитие стремало 200 год назад. Бачу, все знакомитые люди России, у них всех фамилии у большасці кончаются на ски, на вич, и яны свои роды ведут з наших землях. Вот, это то, что мы брали для себе, и они это робили заўсёды. А коли после войны с Наполеоном, коли были повстания, то российские цары тут закрывали учебные установы высшей эдукации, университеты, забаранили друкаванне на беларускай мове и увогуле друкаванне кнігаў. Вот что они робили. Тому молодь повинна ведать, что коли мы долучимся до России, яны з нами зробят то, что они робили з нами заўсёды. Яны почнут знищать культуру, историю, умнейших яны заберут к себе в Москву и Петербург, тех, у кого есть руки, яны поманят руки. Остальное яны
як сказать, будут потихоньку и говорить, как мы были такие недалекие люди, у яких ничего своего. А человек без веда абсолютно. Вот то, что с нами по сегодняшний час и робит. И то, что робит наш президент, яким, коли б він ведав історію свого народу, мабуть, він би, може, по-іншому відносився до своєї країни, до своїх громадян. У яго няма вось гэтай нацыянальнай думкі ў галаве, ён не разумее гэтага. Мне здаецца, ён увогуле не адпавядае ні кантэксту Беларусі, ні нічого, у яго нічога беларускага у ім я не бачу. Ні мовы, ні любові да краіны сваёй. Паглядзіце, што зараз адбываецца. Мне складаецца такое ўражанне, што ён чым хутчэй ён нас знішчыць, тым лепей для яго будзе. Няма беларусаў, няма праблем. Это все, что отбывается у нашей краине, это великая деградация территорий и молоді. Відбувається за той час, яким він керує. Тому що він сам йому не навчився за ці 26 років. Ось спокійно він виглядав. Він виглядав доволі древно, не вельми розумний. Чоловік, який не вмів купити собі одягнення, на вырос купляли ему чомусь, неведомо кто. Человек, який взялся на баяне играть, потом взялся петь не умея, взялся колхозом руководить, он так само его там развалил. Взялся на белорусской мове размовлять, тоже не умея по-перцы это робить, он не научился. Имиджмейкеры зробили ему вот этот выгляд, ему выгодовалось, и он подумал, что нет, я теперь никуда не пойду. Собой довольны. Але ведаеце, што мне вельмі імпануе зараз? Я бачу у моладзі велічэзнае жаданне павяртаць нашы сімвалы. Ось я толькі што распавядала, што БЧБ гэта ж не выключна колер. Нашыя беларускія сімвалы, яны у бел-чырвона-белым колеры, і іх трэба ўмець чытаць, таму што ёсць сімвал сям'я, любоў. Гэта выключна беларускія сімвалы, якія, на мой погляд, вельмі прыгожыя. І я, калі ездзіла зараз ва Ўкраіну, я вазіла сімвалы самі, магніты. То бок кожны сімвал нешта азначае. І яны на нашых паясах, яны на вопраткі нашай. То бок вопратку таксама беларускую можна чытаць, таму што кожны сімвал ён нешта азначае. Так, але частка моладзі, частка нашага народа, якая жыла вось в этой культуры тотальнай і лжы расійскіх цароў, і зараз вось гэта потым Савецкага Саюза, і зараз вось гэтага нашага дзядзькі, мы жылі у тотальнай і лжы. Вось у культуры гэтай тотальнай лжы, і мы вельмі шмат чаго страцілі. Мы страцілі сваё развіццё. Бо калі да падзела Рэчы Паспалітай, гэта была даволі развітая краіна на ўзроўні Францыі, Іспаніі. А гэты чалавек, які прыйшоў да ўлады, ён нічога не зрабіў дзеля свайго народа, нічога. І ён сказаў толькі тое, што дэградуюць нашы... Дэградуюць. Вось гэта вялікі жаль. Вось калі казаць, што была калісьці літоўская, там жылі ўсе, і татары, і габрэі жылі, і літоўцы, і літувісы сённяшнія, і беларусы, і ніхто не чапляў з гэтым. Усе жылі добра, але вось калі габрэі паглядзелі, што прыйшоў гэты дзядзька да ўлады, яны ўсе зняліся, і пабачылі, што тут ужо перспектыў ніякіх няма. Але, як казаў Севярын, з нашых тэрыторыі 18 нобелеўскіх лаўрэатаў. Гэта вельмі адукаваны, разумны, але ён трохі замбаваны за гэтых 250 год. Трэба гэта ўсё вярнуць. Трэба, каб прэзідэнт вярнуў веды аб сабе, нашаму народу. Тады не будзе размовы пра то, віцебск наша, і оно было заўсёды наше, і будзе заўсёды наше. Але трэба даць веды народу. Самый великий жах для нашего народа — это
тое нема ведаў па табе. Не было ніякіх наконт таго, калі бы па ёй была мова, то нам не трэба было змагацца зараз за сваё незалежнасць. Шмат людзей не ведаюць, трэба ведаць. Тое ж страцілі за 25, потому што калі праводзілі як яго рэферэндум, гэта тое самае, што праводзіць рэферэндум на тое, ці патрэбна сонца. Так. Конечно, когда ты проголосуешь не потребно, надо дать веды сразу, а потом глядеть, какие принимать решения. Згодна. Але, на мой погляд, зараз яшчэ не ўсё страчана, і у нас, разумееце, яшчэ засталіся нашы, невялічкая колькасць людзей, якая даносіць інфармацыю, якая прапагандуе Беларусь, беларускія сімвалы, беларускія традыцыі. То вы бачыце, я таксама ў 35 год павярнулася. Прабачце. Так, я кажу про тое, што 35 год я павярнулася да Беларусі больш сэрцам. Я як ніколі яе зараз адчуваю, і я адчуваю небяспеку за Беларусь. Зараз, як ніколі, у мяне ніколі такой любові да роднай краіны, напэўна, не было, таму што насправдзе яе знішчвалі. Разумееце, у беларусаў гэта не чакае Украіну, таму што я з Украінай ўжо вельмі знаёма, і ў некаторы час, асабліва пасля, калі пачалася вайна, пасля 2014 года, мне здавалася, што вы, украінцы, не разумееце, што вы згубіце, калі вы прададзіцеся, таму што былі вось гэтыя годыліся качэлі. Насправді, Україні, мне здається, навіть не здається вже, я упевнена, Україна не дозволить знищити свою націю. Кількість патріотів яна павеличувалася, зараз національна символіка паўсюль просто, по Україні йдеш, яна паўсюль. Беларусь гэта страціла, амаль. І засталіся вось некаторыя, вельмі маленькая колькасць людзей, якая ўсё гэта прыцягвае абратна, паказвае, распавядае. Усяслаў робіць вельмі клёвыя ролікі гістарычныя, ён паказвае прыгажосць нашай краіны. Дзейсна, расіянцы, яны знішчваюць усё, што яны бачаць вакол сябе. Яны як, проста ардынская гэтая навала праходзіць, нічога не застаецца. Абсалютна. Яны знішчваюць усё. Яны рахуюць, што яны на правах нейкага умоўнага старшага брата маюць права адабраць у цябе мову, маюць права адабраць у цябе сімвалы, увогуле краіну адабраць і цябе зрабіць рабом. Не. Пакуль ёсць сілы, мы будзем змагацца. Няхай нас абражаюць, няхай нас абзываюць, але я беларуска, і я вельмі гэтым ганаруся. Шукаю своих сяброў з Беларусі, продолжаю. Дети мне тут уже показывают, что ты лимит свой забрала, что это такое. Вельмі дрэнны зв'язок, на жаль. Кіт з сокирою, вітаю. Дуже рада, Влада, тебе бачити. Донат на екран. Все працює. Рулетка не працює, донати працюють. Збираємо лікарам, і ввечері буду вже з паном Василем домовлятися, як ми гэтыя кошти перерахуємо. Сьогодні Пір так само звертався у своїм стрімі до допомоги, калі ласка, тому що вельми складана ситуація. Їм треба зараз наша підтримка, вельми. Джек Стайлер, вітаю. Іван Кулеш, підписуйтесь на білоруських блогерів, поширюйте. Так, у мене у описанні усі мої сябри. І там, видите, оно ж, крок за кроком, мої сябри моїх сябров. І так далі. Ми сьогодні з Володимиром, коли розмовляли, як я почала розмовляти білоруською мовою, гэта ўсё просто асяроддзе маё. Я знайшла людзей, якія вельмі прыгожа размаўляюць беларускай мовай. Я пачала да іх прыслухоўвацца. Дагэтуль я чытала беларускую літаратуру і продолжаю яе чытаць, калі ў мяне час ёсць, дазваляе. І я вельмі хутка пачала размаўляць, насправдзе. Менш за 2 месяцы, паглядзіце, я зараз просто бегла беларускай мовай вольная, я на ёй думаю, я яе не перакладаю ў галаве з расійскай. Наадварот, у мяне ёсць некаторыя затыкі, калі мне трэба расійскай нешта адпавесці.
Я перакладаю ўжо. Напрыклад, амбасада, я ўжо забываю, як яна расійскай выглядае, як яна перакладаецца. То бок у мяне амбасада, і ўсё, я просто... Я нават зараз, калі размаўляю, то бок у мяне гэта звычайнае, я выкарыстоўваю такое спалучэнне, нават расійскай мовай, калі размаўляю, то бок. То ўзаемна. Так, кекус-пакекус, мне здаецца, ніхто не нават не здаецца, я ўпэўнена, што ў гэтым чаце ніхто ніколі не выдаліць Кастуся Каліноўскага словы і яго заветы. Мабыць, проста YouTube ён не прапускае. Такое таксама адбываецца. Як я 3 разы цябе прапусціла? Не можа быць. Я не жамкаю клавішамі. Не сварыся на мяне. Я не жамкаю, я просто тебе не бачу. Давай. Окей. Ты шукай мяне сам. Я не буду бачыць. Мяне сам. Я просто, добра. Я зразумела, мы з табою канфліктуем. Окей. Калі хтосьці на мне прыпыняецца, я просто буду далей гартаць, а ты сам мяне шукай. Окей. Будзе жах, калі я яго перагартала насправді. О, піўныя феі. Вітаю. Так, ты что, ку-ку? Прабач мяне, калі ласка, я бачыш такая яшчэ не вельмі вядомая, свядомая. Я хожу по Беларусі. Я толькі што сустрэла цікавага чалавека. Блядь, почините интернет, на. Трэба было спытаць, як мне пачыніць інтэрнет. Гэта насправді... Так, Кекус, я просто сама... Я ж ім пишу некаторыя паведамленні ў чатах, і я нават як мадэратар не магу некаторыя пісаць там фразы. Ён дзесьці, яму не падабаецца, і ён просто знікае паведамленне адразу, і ўсё. І ты яго не бачыш. То бок, я ведаю, што людзі, якія у нашым асяроддзі, яны не будуць знішчваць паведамленні. Толькі залётных. Вось бывае такое, што залётныя нейкія заходзяць і нейкую хлусню пішуць, але зноў-такі у мяне на стрыме гэта такое, просто такого амаль не адбываецца. Піўны фей — це такі чувак 150-кілаграмовы з крыльцамі і піўным пузом і чырвонаю мордякою. Так. Нешта такое было. Прабачце, калі ласка, у мяне моя кіця, яна робіць гадасць. А псік, што ты робіш? Псік, Ліса. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Што ти там мне робіш гадасті? Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Кс-кс-кс. Погляди, кого я знайшла. Прабач мяне, калі ласка, бачыш, я... Весь час все натискает, только тебе убашу, и одразу проскокиваешь. Я больше не буду. Слухай, я поглядела, зараз запись у рулетцы, яна лепшая за запись у скайпе, потому что я пераглядела нашу ранковую с тобой запись. Таксама, такие тормозы просто гамон. Распавядзі, калі ласка, тое, што ты мне распавядал сёння. Я уже запамятаў, калі нагадаеш, я тады распавядаю. Мы з тобой размаўлялі наконт таго, як мы пачалі з тобой размаўляць беларускай мовай, як яна у наше жыццё павярнулася. То это самае, мы, здаецца, распавядалі пра тое, калі мы там пачалі хто размаўляць беларускую мову. Так. Калі служу яшчэ, это ў 91-м годзе.
Я на той момант апынуўся зненацку са строевых часцін у стройбат перайшоў і апынуўся у Казахстане. Ну, это Байконур, город Ленинск. І ось у нас у році было 18 чалавек з Украіны, нас 12 было. І ось каб адрознівацца адзін ад аднаго, мы пачалі беларусы паміж сабой размаўляць беларускай моваю, а украінцы пачалі размаўляць паміж сабой украінскай моваю. Але ж увесь час мы трымаліся разам, і мы кожны дзень, калі быў пад'ём, мы віталі адзін аднаго, украінцаў мы віталі, а Беларусь. На той момант адказвалі жыві нам героям славы. Ну і ось это самае з таго часу, потым у 90-х пачаў ужо удакладняць сваю мову. Потым я уступіў у БНФ партыі адраджэння. І у 92-м у верасні Мікола Статкевіч, мяне тады з ім былі пазнаёмілі, можа ён зараз і не памятае, але ж мы каля дома ўраду прымалі прысягу Беларусі. На той момант вайсковыя не прымалі яшчэ, а сабраліся БНФ адраджэння і беларускае згуртаванне вароцаў сабраліся на плошчы каля дома ўраду. Было святочнае такое мерапрыемства, калі все прымалі прысягу Беларусі. І пасля гэтага толькі пачалася прыняцце прысягі ў войску Беларусі. Пасля таго, як гэта ўсё адбылося. На той момант я прысутнічаў на гэтым мерапрыемстве і адным з першых прымаў прысягу Беларусі. Клас. Ведаеце, бачыце, якая у нас Беларусь ёсць з вами? Ну, а потым я табе казаў, што ў 13-м годзе я зламаў і ў 13-м годзе я зламаў шыйку сцягна, быў это самае, ляжаў шмат, і мне займацца было нічым, і я пачаў ужо вывучаць граматыку беларускую. Вось з таго часу я пачаў пісаць таксама беларускую мову. Вось, калі ідуць да нашых чыноўнікаў паўсюль, я пішу толькі, усе заявы я пішу толькі беларускую мову. І вось што я зараз быў на бальнічным, это самае, што мне спадабалася, это тое, што у нас пайшлі новыя блянкі тых самых, і вось тут калі, ну, можа тут, Так, бачу. Не удаецца это самае, ну, камеру. Не фокусирую, ну, я ведаю, гэта адваротная сторона, так, бальнічнага лістка гэтага захворванага. Ну, так, не, але ж, што непрыемна было ў гэта, тое, што... Нет! Поверните мне яго сюды обратно. Там, калі зараз робяць гэты ліст, на ім на адвароце, насправді на беларускай мове напісана, ну, я працавала, я бачыла, зараз трэба спытаць у Воваці, ёсць, там, ён беларускамоўны, насправді, яго пачалі друкаваць у беларускім выглядзе. Гэты лісток, у яго зараз беларускамоўны выгляд. Таму мне вельмі прыемна бачыць. Халера, так, не кажы, але я ж разумею, што я ў прямым эфіры, я не магу сказаць, як гэта насправді, што гэта такое. Так, я музейны экспанат, руками не чапаць. Да пабачэння. Так здзівована, о, нормальная жанчына сидит. Нічого собі, а що такі бываюць? Выйдите на улицу, у нас багато насправді. Майор сьогодні злий. Так, ну, дрэнна працує інтернет, на жаль. Видите, бачите, мене зриває з усіх просто. Я уже сижу там, нічого не кажу, каб не потому что накладається гук, і атрымліваецца, што калі Вова каже, я нешта кажу, і ми один з одним конфліктувати починаємо. Тому я сижу уже мовчки, нічого не кажу, і не додаю коментари. Трасца. Кажи трасца. У меня тросянка, у меня суржик.
Так, я нічого не чапаю. Спыніся. Чуеш, а покажи адварот гэтага лістка, таму што на паперы там беларуская мова, я ведаю. Спыніся, калі ласка. Зараз гук я вымкну. Там паўсюль это самае. Ось лісток непрацаздольнасці. Твою з бритвою. О, не. Здаецца, это самое, все добре. Ну, ну, все добре. Так что, ось, ну, тое, што адбываецца ў Беларусі, лагодная беларусізацыя, мне то падабаецца. Ось. Ну і будзем спадзявацца на тое, што не толькі ў гэтым всё, але ж пойдзе і далей, вось, ну, беларусізацыя. Вось гэта ўжо прыемна, тое, што вось ужо зараз мы бачым. Так. Тое, што вось усе у нас ідуць аб'яўленні прыпынка ўсіх у аўтобусах, там у грамадскім транспарце. О, нешта все гальмуе, сёння нешта не ідзе. Я цябе чую вельмі добра. Я нават падумала, мабыць, мне вымкнуць камеру, каб я цябе лепш бачыла і чула. Прыпыняецца, нешта гальмуе. Ну, але ж это самае. Ну, неяк будзем размаўляць. Ось. Так. А то я кажу, што я хожу. Чат-рулетка не дасць такое зрабіць. Яна будзе тады перамыкаць, як толькі ты камеру вымкнеш, яна будзе перамыкаць далей цябе. Ну, это ўсё роўна будзе, што ты націснеш далей і пойдзеш далей. Я зразумела. Ну, добра, я тады не буду нічога рабіць. Таму тут ужо патрэбна так, ужо змірыцца з тым, што адбываецца, і з тым, што ёсць на самой справе. Так, ну, мяне ж абіраць няма з чаго, разумееш, я ўжо і... Ну, калі будуць там пытанні якія-небудзь. Так, сябры, задавайце гэта, я нагадваю. Не, калі там будуць пытанні якія-небудзь, то няхай пытаюцца, я буду ўжо адказваць, там не гледзіш. Добра. Сябры, нагадваю, гэта наш, я беларус, Владзімір. Гэта мой спаўразмоўнік па вячоркам, гэта наш сапраўдны хлопец беларускі. Калі ёсць пытанні, якія датычацца Беларусі, у мяне пытанне заўсёды адно, як нам павярнуць нашы сімвалы, нашу мову, нашу любоў да краіны ў сэрца беларуса. Што трэба рабіць? О-о. Только не кажи мне, что мы зависли. Ну, и висим. Што трэба рабіць? Трэба, каб беларусы больш чулі, ну, што нехта яшчэ размаўляе беларускай мовай. Тады вось, ну, я на прыкладзе чат-рулеткі той же самае кажу, што не, все, я тебе чую добра, але ж картинка кроху зависла. Не, ну это, ты чуешь? Так, добра, чую, таму кажи, картинка гэта фігня, нам галоўная інфармацыя. Ось, адліпла. Дык вось я кажу про тое, што трэба, каб людзі больш бачаюць, трэба ўвесь час, калі я па чат-рулеткі хожу, я задаю людзям пытанне, што яны або сароміцца. Ну, то так, это самае, калі я ў людзей весь час пытаюся ў чат-рулетцы, чаму яны не размаўляюць беларускую мову? Яны кажуць, што яны яе ведаюць, але ж яны ёю амаль не размаўляюць. І вось яны адказваюць, што яны там або саромяцца адказваць, або яны дрэнна ведаюць, таму яны таксама саромяцца. Ну і вот атрымліваецца тое, што яны, ну, троху,
Ну, это сорам. Ну, здаецца, які сорам может быць ад роднай мовы? Калі ты размаўляеш або ты намагаешься размаўляць беларускай, чаго людзі не размаўляюць. Ёсць і такія, што сустракаюцца, што кажуць, я яе добра ведаю, я бяецца. Ну, вось гэта я не ведаю. Я тады пытаю людзей, я кажу, ты хто па нацыянальнасці? Калі ты сапраўдны беларус, то давай будзем размаўляць беларускую мову. Калі, ну, такія людзі звычайна тады цябе націскаюць далей, праходзяць міма. Ну, або ёсць такія, што з табой размаўляюць павольна, пачынаюць потым 5 хвілін праходзяць, яны чуюць беларускую мову і пачынаюць себе адказваць беларускую мову. Ёсць людзі, з якімі я неаднойчы сустракаюся, якія там таксама заходзяць, як і я пад VPN-ам там украінскім заходзяць на Беларусь, пачынаюць размаўляць з беларусамі, ну, тых мы ўжо адзін аднаго пазнаем тут у чат трудзяцца. Ёсць пытанне да цябе. Вось такія справы. Ёсць пытанне з чату. У вас, каб людзі чулі, каб людзі ведалі, што ёсць такія людзі, што які. Я ж кажу, што я вось сцяг павесіў побач з сабой, каб людзі ўвесь час бачылі, і вось мне па гэтаму сцягу ўжо пазнаюцца і пачынаюць. Ну. А мяне зліваюць. Я чую. Мяне зліваюць. Яны бачаць сцяг, і яны гартаюць далей. То бок яны бачаць дзяўчыну, рэагуюць, а потым бачаць сцяг, слухай, і зліваюць. Слухай уважліва. Цябе спытаў Кекус пра Кекус. Я слухаю уважліва. Ці сустракаўся ты з гвалтам у свой бок з-за карыстання беларускай мовы? Не, на самой справе гэта все неважліва, што... Не, ніколі не прыемныя для сабе словы, але ж это мізэр па параўнанні з астатнімі, як рэагуюць на мяне. Калі чуюць, што я ў грамадскім транспарце размаўляю беларускую мову, мне пагортваюцца там, глядзяць, усім цікава, ну але ж я не саромлюся ніколі, мне ўсё роўна. Я размаўляю сваёй матчынай мовай, таму мне не патрэбна там саромецца або што-небудзь казаць. Я з тобой абсолютно згодна, насправді, сябры, я ніколі... На працы яшчэ, ведаеш, мне на працы кажуць, Алена, размаўляй расейскай, мы цябе не разумеем. Я кажу, гэта ваши прыватныя праблемы, таму што у вас не хапіла розуму вывучыць сваю родную мову, вы размаўляеце на іншаземнай. Ёсць затрымка, сябры, прабачце. Я ведаю, што гальмуе інтэрнэт. Ну, то так, але ж бачыш, у чым справа. Тут атрымліваецца, што людзі... У нас усе справаздача вядзецца... Ну, это самае... Таму, напрыклад, я магу размаўляць беларускую мову, але ж усю дакументацыю на працы мне все равно не зусім прыемна. Я не кажу, што для мяне это цяжкасці, але ж для мяне гэта не зусім прыемна. Вось у гэтым уся справа, але ж ніякага гвалту ніколі не было. За беларускую мову ніякага гвалту ніколі не было. Это я кажу дакладна. Ну вось я толькі што размаўляла з беларусам, я не ведаю... Чыноўнікі і тыя, калі пачынаецца... Я чуў. Вы за сімволіку за нашу размаўлялі з ім там. Это пра яго ты кажаш? Так, але я не ведаю, як яго завуць. Слухай, так прыпыняўся інтэрнэт. Я чуў, што ён казаў, я у чым з ім пагадняюся. Ну, сёння нешта гальмуе даволі, это самае, ўсё гальмуе, я таму ось, ну, як, ось цябе я 3 разы
тебе бачу это самое, але ж я нічога не могу зрабіць. Я спыняюся, вот сижу, руки поднял угару, это самое, але тут же хлоп и пошло далее все это самое. Перагортваю это все, але ж это все неважливо. Калі люди намагаются сустрэць один одного, где бы там что ни было, это все равно отбудется. Я згодна. Так что ось такие справы. А я тут щепилася... Я ще ёсць якія там пытанні, ёсць Так. я... Ну, что, Вось а в чым яшчэ можна? Кекус піша, мне просто аднойчы нацыстам паклікалі за БЧБ нашыўкі і бафы з беларускім арнаментам. Як ставіцца да людзей, якія не паважаюць сімволіку? Вот што рабіць з імі? Та трэба не звяртаць на іх увагі. Адкажу чаму. Таму што калі пачнеш ім адказваць, это будзе ўжо нейкі скандал, так адкажу расійскую. Або тебе пачнуць фашыстоўцы тыя, хто, калі бачуць. Я тут і такое чуў, у чат рулетцы той же самы. Але ж, калі ты ім пачынаеш нешта адказваць, яны потым пераходзяць на лаянку, потым пераходзяць сюжэт, пачынаецца нешта, вось чым далей. Такіх патрэбна адразу праходзіць міма і не звяртаць на іх увагі. Таму што тыя, хто разумеюць там беларускую мову або што, яны будуць або адказваць беларускую мову, або будуць себе наўпрост адказваць расійскую, там любую мову яны будуць адказваць. Но як толькі ты пачнеш з імі сварыцца, все это потым будзе як мець звяртанне да беларускай мовы, а это не патрэбна рабіць і не звярнуць на гэта увагі, тады неяк ужо это будзе. То бок ты раеш іх проста перагартаць і увагі ніякай ім не прымацца не так, як калі ты пачнеш адказваць або там злавацца на людзей, это ўжо будзе, это не лепшае выйсце. Таму Так, это калі ў чат рулетцы. У жыцці я таксама сустракаў, таксама тое самае, лепей прайсці міма і не звярнуць на іх увагі. Тады яно не будзе мець адносіны ні да беларускай мовы, ні да цябе асобна. Вось і ўсё. Тут пишуть, Оленочка, тих, хто не поважає білоруську символіку, треба гнати за поребрік. Спитав наш сябра. Дрена почула? Ну, тут я так само згодний. Я кажу, з тими, хто не згодний з білоруською мовою, яны повинні собрать валізу и ехать до вокзалу и потом на Россию. Згодна з тобою, 100%. Валізка, вокзал, Россия. Ведаеш, мне вельмі прыемна было знаходзіцца ў Літве, тому што я пагоню бачыла паўсюль. Вось ва Ўкраіне і ў Літве, астатнія дзве краіны, у якіх я была, там сімволіка, яна проста паўсюль, разумееш, на кожным кроку, яна у ліхтарах, яна на будынках, яна нават па зямлі, калі ходзіш, у люках, асабліва ў Кіеве, там вельмі багата вось гэтых сімвалаў. Чаму у нас гэтую, выключна сцяг Беларусі, і дзе-нідзе на ліхтарах яны таксама сцягі робяць у выглядзе беларускай сімволікі. Што з беларусамі атрымваецца, чаму яны так самі знішчваюць яе? Ну, па-першае, бачыш, чым справа. Калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, ён даваў прысягу пад БЧБ сцягам і пад гербам пагоня. Але ж, калі ён накіраваў свае лыжы, загастрыў на Расію, калі ён хацеў з гэтым аб'яднаннем стаць прэзідэнтам Расіі,
Вось тады яны што зрабілі? Яны знялі наш БЧБ-сцяг, парэзалі яго на анучы. Прычым паказвалі это ўсё па тэлебачанню. Так. І вось кожнага, хто рэзаў гэты сцяг на анучы, калі мы пераможам, у нас нешта зменіцца ў Беларусі, на маю думку, трэба, каб кожны праходзіў праз дэманстрацыю. І тыя, хто ўдзельнічалі ў гэтых справах, іх павінна прывлекаць да адказнасці, каб яны адказвалі за тое, што яны рабілі ў свой час. Згодна. Вось, это, на маю думку, так трэба рабіць. А там дальше убачым, што будзе ды як. Але ж здаецца, што... Ну, а там убачым, што будзе ды як. Я просто, ведаеш, мы такой яскравы прыклад таго, што робіць Арда, калі яна прыходзіць. Але ж сёння бачыш у нас і ў скайпе не атрымалася. Ну, я слухаю. Так, слухай, я вже звикла працювати у падпольних умовах, розумієш? Всю знову стало добре. Ну, так. Слухаю, важливо. У мене завсёды, выходишь на площадь, так у тебя за спиной стоит Орда, разумеешь? Гэтыя космонавты, яны чакаюць, калі можна будзе по почках съездить табе, каб ты, прабачце, пад сябе хадзіць пачаў людна. Я, насправді, мяне не дратуе тое, што мы зараз з табой у такім складным часе, і у нас тут гальмуе ўсё. Для мяне галоўная інфармацыя, разумееш? Я сюды выхожу не з бровак фігу рабіць. Калі я чую інфармацыю, і яна даносіцца, як мы можам яе даносіць, ты ведаеш, што мы у вельмі складаных умовах усё робім. І гэта небяспечна. Сёння я чытала, што зноў кагось дзе затрымалі за тое, што ён з беларускай сімволікай, за тое, што ён прапагандуе Беларусь, як Беларусь. Ну гэта гвалт просто, разумееш? Ну гэта зрада. Як можна беларуса затрымаць за тое, што ён абараняе Беларусь? Дысананс. То так. Это в голове не укладаецца, але ж ўсё роўна патрэбна нешта рабіць для таго, каб беларускасць не знішчылася. Каб яна не загінула, і мы ўсе, як кажучы, на інфармацыйным фронце. Што ты, што я, там, не гледзячы на тое, што я не вяду блог, там, не выкладаю відэа, я толькі вось заходжу ў чат-рулетку і размаўляю увесь час на беларускай мове. Всё, это мы робім важкую справу, каб нам, адрадзіць тое, што ўжо амаль загублена. І вось гэтым наш сэнс. Так. Я заклікаю ўсіх астатніх, таго ж нашага асобнага сябра Олега, ну ты ведаеш, пра каго я кажу. Вось, заклікаю ўсіх заходзіць у чат-рулетку і шукаць адзін аднаго, размаўляць, распаўсюджваць беларускую мову, размаўляць беларускую мову, не саромецца яе, ганарыцца ёю і даводзіць гэта да ўсіх астатніх, што ёсць такія людзі, што мы ўсё это, з павагай адносімся да гэтых всіх спраў, і тады будуць і да нас адносіцца таксама з павагаю. Хтосьці будзе нас зневажаць, там, або міма, але ж тыя, хто звярнуць на цябе ўвагу, это ўжо людзі тыя, хто будуць цябе намагацца адказваць беларускую мову. Вось гэтым я і бачу сваю справу асноўную. А, ты ведаеш, я тебе больш за гэта скажу. Так, ты зараз мяне пачуеш? Там дасылаў, што калі вось я з украінцамі, з тымі ж самымі, я ўвесь час толькі беларус. Не, ну я ж разумееш, у мяне я украінка, я беларуска украінскага паходжання, таму мне сам... Можа я там, калі, чаму я пачынаю
використовувати слова, які паразити у нас лічаться. Це... Да. Так, я чую. Я розповідаю, у мене зараз сябри, хто використовує некі різні телеграм-канали, там, Viber, яны мне все пишут белорусской мовой, потому что яны ведают, что я белорусская мова, яны ведают, что я размовляю белорусской мовой. Я ведаю, я чую. Так, і мені приємно, і слухай, я вельми поважаю зараз і себе, і тих, хто кранувся білоруської мови. Що, зависло? Ні, все добре. Гальмує? Трошки підгальмовує, але я тебе чую. Ну, буває, це не важно. Так, і розумієш, мені сябри навіть самі кажуть, Алена, насправді, ось білоруська, яна модна мова. Яна моцная мова, і ты, калі павяртаешься да мовы, ты нагадваеш сабе ў мозыку, што яна калісьці была, людзі атрымваюць задаваленне і, ведаеш, мне пішуць просто там, як справы твае, ці ты добра спала, што тебе снілася, паразмаўляй са мной, калі ласка, трошкі беларускай мовы, таму што ў мяне яе вакол няма, я яе шукаю. Я гэтыя словы казала там 3-4 месяцы таму, калі я сама шукала яе, разумееш? І ось яны долучаються до мене, пишуть белорусской мовой, звертаються белорусской мовой. І насправді я з таким задоволенням з ими розмовляю. Ні, я слухаю. Ось. Так що, мені здається, це працює 100%. Просто будь прикладом комусь, і нехай вони долучаються до тебе. Вау, привет, стой, не переключайся. Что? Витаю. Ну, музейный экспонат, руками не чапать. Ну? Витаю. Кто музейный экспонат? Не, ну вы на меня так глядите. Что-то у вас интернет. Ну, проблема есть, тому я гортаю рулетку. Вау, вы... Что делаешь? Что? Алло. Ну, я вас чую. Интернет. Что-то у вас с интернетом, по-моему, со Ну, связью. дрена сьогодні працює гальмой інтернет, так. Потому что у вас тормозит видеосвязь. Гальмує інтернет по всій Білорусі, кажу. Мені здається, я з вами вчора розмовляла, ні? Я тут как раз не познакомился, да. Вітаю вас. Как вам дедушка вот этот нравится? Ну, пригоже, головне, щоб його коронавірус не взяв. Вас витают. Я тоже. Коронавирус как себе не забил. Это не смешно. Зачем вы так сразу? Поглядите, вас... Не, это не смешно, потому что я бачу, у вас там несколько человек, а вы все без масок, без пальчаток. Ну як так можно? И все. Ну, мабуть, зник інтернет. На жаль. На жаль. Тюрьма. Я не ведаю. Яны ж мені не розповідають, де вони знаходяться. Розумієте? Я уже почала все, у меня уже нервы, я уже почала волосы гонять туда-обратно. Капец, згубили Вову. Ну, що, сябри, я, мабуть, тюрьма, ну, мені здається, ні. Ну, навіть коли і турма, ну, я ж не ведаю, яны ж мені не розповідають, де яны знаходяться. А яны ж ведаюць, што яны могуць трапіць у прамы эфір да некага блогера. Я спачатку вельмі, ну, так, у мяне былі людзі, якія пападалі на рулетку, я яго знайшла. Я ўжо бачу, тут размытуюсь. Я нічога не кранаюсь. Так. Я прапаную, я ўжо больше нікога не буду шукаць, я зараз з тобой поразмаўляю і пойду, Ну там что, мы чуем один одного. Так. Ну, зараз менш беларусаў у рулетцы, таму, мне здаецца, ну, зараз... Добре, давай. Нормально. Сябры, паглядзіце, калі ласка, я зараз звяртаюся да вас, паглядзіце на мяне, Ну, паглядзіце чаму, на... ось, передо мною же сустрэла ж людзей, які табе адказваюць. Так, паглядзіце на Владимира. Ну, Вось беларусы... нешта гальмуе сёння ўсё. Ну, нічога, ай, ну, і халера на гэты інтэрнет, падумаеш.
Галоўная інфармацыя і галоўнае тое, што мы не баімся. Ні я, ні Вова, страху няма. Таму што мы адстойваем свае інтарэсы беларусаў, не чысці, беларусаў. Я яшчэ ў выглядзе сябе за Украіну таплю. Мне гэта падабаецца, таму што у мяне іншай радзімы не будзе ніколі. Мне ніхто не прыйдзе і не скажа: ведаеш, Алена, вось тебе шматок зямлі, гэта цяпер твой родны кут, і яго слаў, і яго любі. Не, гэта моя зямля. І гэта Вовіна зямля. І мы робім усё ад тое, што ад нас залежыць. Я шчыра дзякую тебе, сябар, што ты ёсць у маім жыцці. Я ведаю, што, мабыць, станецца нейкая складаная сітуацыя, і я да цябе звярнусь, як да беларуса, і проста папрашу: пакажы, што нас багата. Пакажы, якія мы прыгожыя, не алкашы, як некаторыя там лазяць, вон, бачыце, ў рулеткі. Гэта жах проста. Свядомыя людзі, якія чытаюць, вывучаюць гісторыю і... Згодны на 100%. Ведаеш, я 100% тебе кажу, Беларусь і гісторыя Беларусі, яна падаравала мне такую офігенную любоў, што я не магу дадаць слоў. Таму што так любіць і так шчыра прывітаць роднае, мне здаецца, я раней проста не ўмела гэтага рабіць. Я сам поздно прыйшоў до нашай гісторыі Беларусі, купіў вышэйшую навучальную установу, была гісторыя Беларусі. Настаўнік у нас быў, маладзей за мяне, ён прыцягнуў да гісторыі Беларусі, што я з таго часу пачаў вывучаць, таму што я зразумеў, што я яе нічога гісторыю. Я пачаў вывучаць тое, што у нас ёсць герб, які сцяг, калі там з'явіўся, той же самы БНР, часы БНР, часы ВКЛ таго ж самага. Быў трохі там другі сцяг, але ж гэта не важліва, ўсё роўна. Калі вось у нас звярнуць увагу на тое, якія паселішчы ёсць вакол Менску, ніхто не здагадаецца пра тое, што там жывуць нашчадкі Кірымлы, якія яшчэ змагаліся на баку Великага княства Літоўскага. Так. Там ёсць цэлыя вёскі, дзе жывуць крымскія татары. Але ж ніхто не ведае, адкуль яны тут з'явіліся і чаму яны тут жывуць. Вось што цікава. І калі ты людзям пачынаеш распавядаць пра тое, што у нас кірымлы жывуць, это людзі пачынаюць здзіўляцца. І у нас да цяго часу існуюць гэтыя паселішчы. Гэта вось людзям даводзіць гісторыю свайго краю. Так. Я чакаю, калі Крым павярнецца дадому. Таму вось усім крымлянам сапраўдным перадаю вітанне і кажу, што з усёю павагай адношуся да крымскіх татар. Адназначна. Абавязкова мы будзем рабіць з свайго боку таксама ўсё магчымае. Можа, што там яшчэ ёсць? Цябе аграменная колькасць любоўных смайлікаў нейкіх. Вельмі ты зайшоў. Усё пра Беларусь, усё ў смайлах беларускіх сцягах. Таму вельмі прыемна. Дзякую усім ад мяне. Так. Будзем, мабыць, згортвацца і чакаць, калі інтэрнэт у нас будзе добра, каб мы змаглі з табой зрабіць добры стрым, таму што скайп працуе не лепш, насправдзе. За рулетку зараз мы спрабавалі, але, запіс немагчымы. Можа, калі-небудзь. То так. Таму я прапаную на пазітыве скончыць. Сёння нешта адбываецца тое, што сецева у нас... Складана. Я выбачаюся. Не, мы з табой зараз ні адзін аднаго не перабіваем. На жаль, я не ведаю, што гэта з інтэрнэтам. Беларускі інтэрнэт. Беларускі цуд, ведаеш, такі новы. У нас ёсць новы цуд беларускі інтэрнэт. Нешта сёння з сецевам. Так. Таму давай мы з табой закончым стрым. Так, я ўжо все это перазвантажыў усім мадэмам. Так, тое ж самае. Так.
Пожадай Пожадаю- нашим сябрам з пожадаю України, здоров'я. з Білорусі пару Заставайтеся слов, і дома, я так не само буду виходьте. з імі уже ну, казати їм до побачення, тому що зараз почнуться стріми у інших блогерів, і я не хотіла б мішати. Ну, это приблизно як учора. У тебе тільки скончилося і тот самий почав наш турецький сябр Фархат. вести стрим після цього обіду. Ось. Тому, так, ну я ти здогадалась про кого. Так, Фархат. Тому приємно, що ми сьогодні ніяк промовили все, що у нас відбулося, не глядячи на всі перешкоди, на все, що гальмує, все, що у нас тут. Ну, але ж все одно ми убачили всі один одного, чат, вибачте, що сьогодні я не з вами, але ж ми тут будемо нешта вести перемови на конт білоруської мови. Тому всім дякую, всім до побачення. Заставайтеся дома, будьте здорові, шануйте білоруську мову, шануйте Білорусь, шануйте свої родзими, Україну і українську мову. Дякую, щиро тобі. До побачення. Побачимося ще. Так, щиро дякую. Ти зробив мій стрим. Ну що, сябри, побігли. Я вже буду бачити вельми складано зараз, але я з задоволенням сьогодні сходила у рулетку, мені вельми сподобалося. Я пропоную просто не скончувати гэта ўсё, вельми багато сяброў, яны создаюць баланс паміж неадэкватамі, до мяне звяртаюцца праходзіць адэкватныя людзі, абсалютна прыгожыя, гэта вельмі прыгожыя людзі, і гэта не выключна зоўнішнія, але і ўнутрашнія, вы ведаеце, як мы любім, і гэта цудоўна, таму што калі ты бачыш гэтыя пустыя вочы, якія, ну што ты, хто ты, ёсць для збалансіроўкі нашай сябры, я бачу вас у чаце, я сёння вас чытаю, нарэшце мне трэба яшчэ так час гэты на чат прыдзяляць, таму Джек Стайлер бачу, Артем Румянцев бачу, Кекус Папкекус, я спрабавала, каб Вова адпавёў на твае пытанні, Марусечка, Сонечка, дзякую, бачу, Ліза, маё шчырае, просто найшчырэйшае прывітанне і любоў, і кахаю вельмі за вас баюся, таму калі ласачка, беражыце сябе, таму што хварэць гэта дрэнна. Зраблю ўсё магчымае, вот зараз буду з панам Васілем размаўляць, і, мабыць, нас атрымаецца камусьці дапамагчы у выглядзе тых збораў, тых коштаў, якія я ўжо сабрала, я не буду 12 числа чакаць, і зараз вось мы спрабуем максімальна хутка перарахаваць тое, што я маю, каб хутчэй атрымалі пусть невялічкую, але дапамогу, амаль 2000 гривень мы сабралі, гэта пойдзе і на нашы сем'і, і дапамога Сашы Беспаламу, і лекарам нашым, таму тармазіць з выплатамі не буду, колькі ёсць, столькі ёсць, я рахую, гэта амаль $100 мы зараз накіруем, трошкі менш, але гэта дапамога. Яна мне просто таксама не пролятае, для таго, каб зарабіць $100, мне трэба папрацаваць амаль некаторы час. Таму шчыры дзякуй вам. Ліза, дуже обережно. Тим більше, що Івано-Франківськ, біля Тернополя, я знаю, що там зараз західна частина вона палає, тому калі ласка, я вас вельмі люблю. Кошт, стоимость, лепш казаць, ахвяраванні, ці сродкі. Дзякуй шчыра, сродкі, якія мы сабралі. Так, вось бачыце, сябры, яны заўсёды з дапамогай прыйдуць да цябе. Таму я не хвалююся за сябе, я ведаю, што яны мне загінуць не дадуць. У ніякім выпадку. Все, шчыра вам дзякуй. Сустрэнемся у хуткім часе, таму што мне трэба працаваць у рулеткі. Мы збіраем данаты, і я вам жадаю берагчы сябе, здароўя моцнага. Няхай усё будзе самае лепшае, таму што нам што трэба яшчэ зрабіць? Правільна аднавіць эканоміку, калі скончыцца пандэмія. У нас з вами праца, непачаты край. Я вас люблю, я вас шаную, цаную. Прыходзьце да мяне яшчэ, мне будзе вельмі прыемна. Жыве Беларусь! Слава Украіне!